Усім салют! Цудоўнай раніцы вам жадаюць Кася, Лесік і Маргарытка. Як заўсёды абяцаем усім самую цудоўную раніцу. Мы падрыхтавалі для вас шмат цікавай інфармацыі. І нават сакрэтнай. І, вядома, мы пачнем з самай вясёлай ранішняй размінкі. Усе гатовыя? Кася, а чаму ты ўвесь час гукаеш? З табой усё ў парадку? Можа, ты язык праглынула? Тэмпературы няма. Кася, ты нас добра чуеш і бачыш? Касечка, а ты нам больш нічога сказаць не хочаш? Ой, я зараз яе ўшчыкну. Можа, тады яна пачне гаварыць. Ай! Ага, яна замест угу пачала яшчэ гаварыць ай. Лесік, можа нам яе трошкі паказытаць? Нічога не разумею. Можа, табе хтосьці зачараваў? Гавары, можа, ты чароўную палачку дзе знайшла? Ці ты да чараўніка прыходзіла? Кася, адказвай нам. Мы хочам табе дапамагчы. А то так і будзеш увесь час сидзець і угукаць. Як ты добраранак збіраешся весці з гэтым угу? Ай-яй-яй, боліць. Што баліць, Кася? Вельмі боліць. Зуб, мой зубчик. Фу, загаварыла. Хутчэй да доктара бяжы. Не-не-не, доктор будзе свідраваць мой зубик, а я вельмі боюся. Касечка, нельга з больным зубікам заставацца. Ты ж гаварыць не зможаш. Есці таксама. А калі яшчэ трошкі пацягнуць, можна зусім зуб згубіць. Ой, а гэта як? А так, зусім дрэнны зуб могуць вырваць. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, а як жа я тады без зуба буду? Тады хуценька набярыся смеласці і бяжы. Ага, іду. А можа... Кася, ідзі да доктара. Ой, ну, Кася. Прапаную мультфільм паглядзець. Угу. Як думаеш, Кася ўжо дайшла до доктара? Вядома, куды ж яна дзенецца? А хто ведае, чаму ў Касі зубік забалеў? Я цудоўна ведаю прычыну. Ёй падарылі вялізную коробку цукерак. Ух ты, а я і не ведала. А Кася нікому і не расказала пра гэта. Яна схавала гэту коробачку і ела і з'ела. Усю коробачку? Так, і ні адной цукерачкай не падзялілася. Можа, яшчэ і газіроўку ўсё запівала? Вядома. А цяпер мы яе ледзь угаварылі да доктара пайсці. А ці чысціла наша Кася зубкі па ўсіх правілах? Думаю, што не. У яе часу няма. А ці ведаюць нашы маленькія гледачы, як правільна чысціць зубкі? Хто пакажа? Так. Уявіце, што вы вымятаеце ўсё быццам венікам. Гэта вельмі вясёлая справа. А потым можна кругі зубной шчоткай намаляваць. А хто дакладна ведае, колькі разоў на дзень трэба чысціць зубкі? Ого, як много правільных адказаў. Цяпер мы разумеем, што ў гледачоў добраранка самыя здаровыя зубкі. Яны цудоўна ведаюць, што чысціць іх трэба 2 разы на дзень. А вось і я. О, пакажы зуб, вырвалі? Не, толькі трошечки посвідравалі, але гэта зусім не страшна. Цудоўна. Як здорова, што мы цябе своечасова да доктара адправілі, а ты баялася. А якія парады табе даў доктар? Ну, які? Менш салодкага, менш газіроўкі, а больше гэтага... А што яшчэ параіў доктар Касі? Няхай гледачы адкажуць. Так, вы пакуль рыхтуйце свае адказы, а разам з тым давайце паглядзім другую частку нашага ранішняга мультфільма. Прыляцелі правільныя адказы ад нашых гледачоў. І морква, і яблык, і нават капуста. Усё гэта вельмі карысна для зубоў.
А вось салодкае мы адкладзем як мага далей. І давайте дамовімся, сябры, што ў дзень будзем браць толькі па адной цукерцы. І тады станем ганарыцца самымі цудоўнымі усмешкамі. І можам рабіць прыгожыя усмешкавыя фотаздымкі. Увага, увага! Зараз вылеціць птушка. А хто з вас ведае, якая менавіта птушка вылетае з фотоапарата? Ой, я заўсёды пра яе чую, а вось убачыць не паспяваю. І хто гэта? Верабей ці папугай? А можа, сарока белабока? Ой, цікава. А вы, сябры, ведаеце, ці даўно фотографы сябруюць з птушкамі? Здаецца, я калісьці пра гэта чула. Калі чула, расказвай. Не-не-не, я не магу. Чаму? Ну, я трошачкі чула і забылася. Вось хітруля. Лесік, а ты разбіраешся ў фотоптушках? Трохі разбіраюся. Раскажу, што я пра гэта ведаю. На пачатку 20-го стагоддзя і сапраўды без птушкі не абыходзіліся. Ой, скажы яшчэ, што фотографы насілі з сабой шпакоўню. Не шпакоўню, а маленькую птушку з латуні. А што такое латунь? Сплаў металаў. З яго ў мінулым рабілі ўпрыгажэнні. Ой, зразумела. Працягвай. У мінулым стагоддзі дзеля таго, каб атрымаўся добры здымак, чалавеку трэба было некаторы час пасядзець нерухома перад фотоапаратам. Ой, нелёгкая гэта была справа. Асабліва для дзяцей. Таму і прасілі малых пачакаць, калі вылеціць птушка. Толькі так і атрымліваліся добрыя здымкі. Якія хітранькія былі гэтыя фотографы. А такая птушка спявала? Некаторыя спявалі. Унутры птушкі была вада. І калі націскалі на спецыяльную кнопку, птушка выдавала гукі, быццам спявала. На жаль, зараз такіх птушак не сустрэнеш. Затое цяпер можна зрабіць здымак у любы момант. І не трэба чакаць, пакуль вылеціць ці прыляціць птушачка. Ой, а калі прыляціць мультфільм, вы ведаеце? Добра ведаем, зараз жа. Давайте глядзець. Сядьце бліжэй адзін да аднаго. Зараз вылеціць птушка. Маргаритка, а цяпер мы з табой фотаграфуемся, а Лесік будзе фотографам. Давай. Ой, дзяўчынкі, мы можам спазніцца на заняткі. Не. Добраранкаўцы ніколі і нікуды не спазняюцца. А таму давайте пажадаем усім цудоўнага дня і новых адкрыццяў. І самы час прызначыць нашу наступную сустрэчу з гледачамі. Яна адбудзецца ў панядзелак зранку. А таму я хачу сёння павіншаваць усіх дзяўчынак, матуль і бабуль з надыходам цудоўнага свята 8 сакавіка. Дзякуй, Лесік. Да сустрэчы зранку У нашым добраранку!